О, Галька, гляжу, і ты булку ўсю з'ела, ну. Яйкі асталіся. А я, Галя, и ночью встану, да ем. Ой, какая была вкусная. Ты сама пекла булкі? Не, куды ж я. Але принесли мне, передали, так во вкусная была и с изюмом, и с некими там такими, як апельсины. А я ж у гэтым, Солодкая, у смачная. гэтым годзе не спекла. Я ж сама всегда, знаешь, з маком пяку. В этом годзе не спекла, ніхто мне не привез. Без булки была. Мне унук перадаў, гляди, вот конфет всяких модных, вино перадаў, Ой, слухай. ну, вінцо. Ну, а во, гляди, яйки со свята А вино не засталіся. такое, як наше. Не, модная, с такой было, это я заторкнула это, а было с такой чуть выковырала, вога, купленная нейкая, А чем модная. ковыряла? А? Чем ковыряла? Відэльцам чым ковырала. Да. Слухай, я ж во што перадаў, паглядзі, во зайца гэтага. Гэнен з Еўропы. О, Ну, Галька. чам? І я его бачила. Чаму яны зайца ставят? Чаму не курицу? Не знаю, і я вот не Ён же знаю. яйки не нясе. Перадаў мне, кажу, на хулеры ты мне зайца перадаў. А ён кажа, «О, там же ж у нас у Еўропе, у Польшы жывець зайцы гэтыя на Вялікане ўсюды зайцы, яйкі, дык і ён мне перадаў. Не Зайца. ведаю, Надо у нешта, людей не запытацца. Напишите вы нам, на што там зайцы, хто знае, чаму зайцы гэтыя там. ведаю. Яны ж а не яйцы не гэтыя. нясуць. Ай, во, хай стаіць, раз ужо ён і тут ёсць. Слухай, давай, во мне засталося трошку дзябнем за свята. Давай, покаж, покушай якое, покаштуй якое смачное вино. Слабенько, хулера, не моя самогонка ж, конечно. А 50 градусов. А сколькі там? 10, мусіць, я глядзела. А, Во, нейкая португальская вычитала, але смачное. ну, Але гэта Галька, гэта толькі кроў паганяць. Ну давай, Ну. я будем, давай не чокайся, за бачку выпьем за На свят. што са святам, А ну давай Галя? со святом. За бачку, можа, важней. Кислятина, вот каб сахарку троху дамешаць, так можа посмачна было. А так дык мне кислая. Мусіць, Галя, не спяеш ад гэтага віна. Ну, няма я. Але, можа, трошкі кроў паганяе. У мяне, сука, мне брашка смачнейшая и крапчэйшая. Моя брашка, як цукру дам, солодкая, смачная, и ў галаве ад яе шуміць. Кажуць, А. красное для крыві полезно. А як, О, успомнила, гемоглобин повышае. як компот. Что за гэты гемоглобин? Ну, ці повысила ты гемоглобин свой. А, Смачна виноград. Давай, слухай, на, давай яйками о, дзёбнемся. Галя, нейкае пытанне, дык я ў тупіку. На, во, застались у меня сколько. Много не красила. Давай дзёбнемся у кого. Давай. А, ах ты, зараза, ну слухай. Я мацнейшая, во. Так будешь яйка есть? Ти Не, после? Галя, не хочу. Ну так закуси вон салина ёсць. А что Вон, тут гэтыя 5 градусаў закусывать? Там Компот. килбасина, копченое сало ёсць у Не мяне на хочу, свята вон Галя. купила. Хлеб смачны ёсць. Надо будет еще раз яйца красить. На Хай. радуницу, ну, пойдем же на кладбище. А у нас свята, як же ж свята, заўжды так цэлую ж нядзелю свята. Ці слухай, ці чула ты, яны ж на гэта свята перамір'е аб'явіў Пуцін, што не будзем бамбіць. Слухай, Казалі, казаў на гэта на свята ніводная ракета не паляціць. А сягоння казаў, унук званіў, што сягоння не 21 ўжо раніцы ўжо ляцела ракета на Украіну. Іскандер гэты. Вот і ўсё. Вот табе і вер. Глядзі ты, што там ну, так, робіцца. Галя, кому верить? Каму верыць? Каму Трамп той, верыць? помніш, як крычаў? Я да Пасхі ўсё рашу. До 20-го будет перамір'е, я ўсё зраблю, грудзі сябе біў. Я ж цар, я ж вышэй Бога. І што цяперака? Сказаў, я самі рабіце, што хочаце ўжо, я трахаю рукі, не буду дапамагаць. Трахун. Трахун, брахун, а не трахун. Брахун, ну, трахун. брахун. Нагуляўся, дедушка, кажу, ну. Абы только говорить, абы только, Ой, у вуши ссаў. Ну, За сутки войну прекратить. За 24 часы. Ну. Тады за столько, за 100 дней, туды-сюды. Сказаў, ну да Пасхі ж ужо ўсё. Сраку ён што зрабіў. Всё, што абяшчаў. Вот, слухай, некага вот ён мне напоминает. Манчулёў, Галя, Слухай, наших Манчулёў. Тоже обещает некоторые по 500, ещё. И тоже гэта урод и урод. Гэтыя старыя, я думаю, слухаю іх, правда, з головой не тое. Яны, Галя, не помнят, о, як мы, што кому казалі, Ну. што абяцалі, таму і бла-бла-бла. Я ж уже сама подумала, глядзі, ён на 10 гадоў за мяне старэйшы, так это ж мне ўжо ў мае гады і то цяжка. Паснуўся, думаю, як думаеш ужо пра свой гемаррой, пра то, як у туалет схадзіць, як утром праснешся, як калені разагнуць. Дзе ж там ужо пра людзей, пра ўсю мир, пра ўсю зямлю думаць, ну, І у з нашым лекарству узросце. одна клізма ды мача. Ну, А ў яго ж усё. Можа ж, дзед гэткі быў уже совсем не ў Ой. сабе, помніш, у 80 гадоў, Галька, асраўся і конікаў гэтых з гаўна ляпіў, голова не Я рабіла. выходила из дома, казалі, что папа римский помер. Во, а сколько ему годов было? Тоже много. Мусіць, на 88-м году жизни. Во як. А цяпер, як глядзі, Трамп же ж хацеў свайго паставіць амерыканскага, і он сейчас паставіць свайго і папу. Ён же ж глаўней за Бога Галька, сабе а я возомнил. вот думаю, ці добра гэта во на Пасху памерці, ці не? Ну, Як ты думаешь? Не знаю, можа ж, і добра тады, не знаю я. Я яшчэ паміраць не збіраюся, табе скажу. Я яшчэ во магу і віна дёрнуть, і ўсё. Глядзі, у 80 гадоў яны прэзідэнтамі становятся, а я паміраць табе буду. Можа, тоже буду прэзідэнтам у 80 гадоў. О, выпила уже гавару хоть что. Ці будешь за мяне галасаваць, скажи? Ой, интересно, Галя, сколько мы пасок яшчэ проживем, га? Проживем яшчэ, проживем. А што з мяне б тоже добры быў бы прэзідэнт, слухай. Я тоже могу это О, языком чесать, а як як пьяный. же, Ну, а як и же? сягоння одно пообещаю, завтра другое, Кажуць, третье. Кажуць, языком чесать, Не мяшки мяшки ворочать, тягать, ну. ну. Слухай, газетину поглядела я, слухай, что тебе покажу интересное. Гляди, якія кулічы былі у гэтым, у России. Погляди, якого У мяне цвета. Ну. тоже, Галя, был красивый, але А я з'ела. у мяне ніякіх не было, але лепей ніякіх, чым гэтыя. Глядзі, зялёныя, во, поглядзі, і з буквай гэтай, Z з буквай з гэтай, Зю. во, зю. Ну, Галя, а чаму яны такія взбледнённые, га? Зялёныя, якраз пэўна, як гэтыя зялёныя. Як і не свята. Ну, якое ў іх свята? Рук ды ног нема. Вот, так і зялёныя гэтыя, глядзі, тоже з зайцамі, а гэтыя з буквай зю з гэтай, ну. Ну. Ці свенчаныя, вот невядома, ці не свенчаныя. А смешна, а во, глядзі, Кіркораў які куліч сабе купіў, паглядзі его. За 10 тысяч даляраў, во які, паглядзі, куліч спрытны. Цэлы храм там стаіць з крастом. 10 тысяч даляраў. Ці купляла б ты гэткі за 10 тысяч даляраў А куліч? сколько это нашими, га? Ой, гэта Сколько много. это нашими? Ой, Нинка, ты до конца жизни столько не заробишь, не получишь пенсии, сколько этот кулич ягодный Но стоит. я, Галя, думаю, что яны свенчаць усе. Во, ці помніш, ты включи, можа, там ёсць, як тых баб свенчуць. А, видела и по морде гэта Ну. его, ну. А во, гляди, кулич, гляди, гляди, кулич с пищевым золотом и драгоценными камнями за 2,7 миллиона рублей выпусціў его нейкі бренд, ну. А что тады срать тым золотом? Так я ці кажу, што рабіць? Якая разница, сколько он миллионов стоит? Ты ж яго з'ясі і высерыш. Вот грошы як у сраку, тут так и получается грошы як у сраку. Смеху варты, што ж уже, абы похвалиться. А Киркоров, гляди, показаў свае кулічы, а тады звіняцца будзе у водолазца. Ты помнишь, скажет, не ў ту дверь вошел, теперь скажет, не ў Не ту, ту з'еў. не ў той рот з'еў, ці я з той сракі выйшаў. Ай, смеху варты, што яшчэ, ой, глядзі, якія новости. А во, гляди, Путин поддержал идею создания нового российского стиля, который должен вытеснить чуждую западную символику. Вот, советник президента заявила. По ее словам, стиль будут разрабатывать. С опорой на традиционные ценности. Во, стиль нейкі будуць разрабатывать свой новы. Куды яны будуць устаўляць тую апору, га? Не знаю. У А во, якія глядзі, ценнасці? Мусіць, вон ужо яны разработали. Паглядзі, якая баба ідзець, у якой кароне. Во які стиль, слухай. Гэта яны шапачкі з фальгі на гэтую карону змянілі. Ну, змянілі стиль. Паглядзі, які стиль ужо, слухай. Толькі чаму дзве? Што Не дзве? ведаю. Птицы тыя, ці што там? Во, глядзі, самыя модныя, Нінка, гэта мы з табой. Паглядзі, які во стиль. Глядзі, сукенка во за 1499 еўра. 1500 еўра сукенка стоіць. Паглядзі, якраз як у нас з табой. У мяне гэткая ёсць, ідзе на гары там у рыззі ляжыць. 1500 еўра. Паглядзі, сукенка. І во мы с тобой у нас самы, Ситцевая ці саціновая? самы лепшы у нас с тобой стиль. Так что мы с тобой самые, як гэта кажуць яны, икона стилю, во. Так что мы с тобой икона стилю. Во, які. Галька, можа, покажуць тых этих, тых. Ой, Новым стилем гэтым. Не, як у царкве свяціў бацюшка, баб тых. А, ну давай глянем. Ой, Не, подожди, гэта во я включила, попала. Подожди, гэта Захарова. Не, гэта не Захарова, во. Конечно, ну, знаете, из последнего, я хочу сказать, я имею в виду из последнего то, что этапно, вы не поверите. Во стиль, паглядзі, о, гэта стиль. Можа, яна куды на трасу, не? Ну, так это як проститутка якраз, Ну, паглядзі, ну. слухай. А живот упереди торчит, непонятно, ці живот, ці срака спереду там у яе. И не валютная. Не, Слухай, і гэта. валютные так не надеваются. Глядзі, мусіць. баба, міністр, МВД, слухай, і гэтка во зрабілася, стаіць як на трасе прашмандоўка, паглядзі ты, ну. Я ўсё гляжу, там страшней за только мусіць гэта Валачкова я глядзела прапойца, тоже прапітая ўся. А і гэта паглядзі, няўжо ж, думаю, у цябе грошай няма одеться як чалавек, морду сваю красиво зрабіць, накрасіць. Тьфу! Можа, мы ей гэтыя сукенкі свае гэныя, як тыя 1500 перашлём, каб яна надзевалася. Там хоть до колена и не обтяжку, гэтых колготкаў не надо под низ. Тьфу, не могу глядеть. Напишите вы нам, кто красивейший, у кого лепшы стиль. Ці у нас з Нінкай, ці у Захаровой у гэтых. Ужо ж наши халатики спрытней. Праздники. Праздники. А вот и хотела, во, батюшка, гэта тут церкве свенціць. Во, О, Галька, во, глянь, нашла я, ну. глянь. А ты кажаш про куличи, яны вон пысы не жалеют, а? По морде, гэта злы батюшка А як нейкі. дурные подставляют, а? Ну что А батюшка это? чаму гэта злы? Можа, матушка яму не дала, так ён злуецца, і баба, і кожнай бабе за гэта по мордзе дае. Воды, Ай. воды не жалко, Галя. Як гэта казаў мой пра царкву гэты стары, стаіць пад фігурай, а чорт пад скурай. Во, як казаў, слухай. Але так смешно, Не так кажы. смешно. Ну, Што табе зайца хочацца ўзяць? Ну не бачыла ніколі его, Галя. Як з войлака зроблены, Ну, паглядзі. мяккі такі. Ну, Вон, Галька, і з медалём. Можа, як у таго Адаму. О, як ён стаяў. Слухай, надо паглядзець у гэтага. Што ў нас тут така паглядзі новага зрабілася, а то і нешта пра Расію А, по пачыталі. телевизору, Галя, казалі, что батька наградился рук. А, читала я недзе, табе Я вспомнила, на медаль глянула. Я табе хацела недзе знайсці его, ну. Ой, Глянь. ось, ой, фотографія ёсць. Медалём Франциска Скарыны. Во, наградзіў, паглядзі яе. І он цяпер, мы с тобой тады казалі, што Кадыраў свайго только награждаеце, бацька сваіх не, ён пэўна пачуў. Вот. І, ну, мусіць, пачуў і начаўся рух. Бо яна самая видная мусіць. Глянь, сколькі яна написала гэтых песень популярных, Галя. Ах, Александр, Ах, Александр, Александр, Александр. Слухай, а мы ж тоже про бацьку Про говорим. бульбу. Ну, и про, Про шубу бульбу. я помню эту песню про шубу. Ой. Мы ж, скажем, тоже с тобой говорим и про бульбу, и про бацьку. Кто нас Ты не наградил? пяеш, Галя, калі ты Ай. спяеш, тады. А яна не пяець, яна пішаць мусіць толькі гэтыя песні. Пяюць там гэтыя солдаты, ты міліцыянты пяюць. Помнишь, стояли: «Батька у нас такой». Вот. Яна сама не пяець. Я думала, міліцыянты пяюць «Александр, Александр, Александр». Можа, і гэту пяюць. Міліцыянты нашыя казалі, усюды, дзе было свята, усюды было, як сабак іх, ну, усеночны былі. Так уже люди Пели. не пели, людей глядзелі, сходили с автоматами и с дубинами. Во якое было свята. Казалі вони ў паставах каля царквы, як сабак нярэзаных было. Людзі ідуць, свенціць, яйкі, булкі, стаяць. Якога хулера вы стаіце? Ну, каго вы? Хто? Ну, вот, скажи мне, Нінка, калі гэта было раней? Ніколі такога не было, каб на ўсю ночную міліцыянтаў сагналі. От баіцца ўжо ўсяго. Я думаю, добра, што не паехала, сказала б ім гэта ў вочы. Чаго вы прыпаўзлі? Христос без вас воскреснет. Стоять. Не, Галька, мусіць, я помню, что раней міліцыянты ў царкву моладзь не пускали, стояли. Во, я помню, недзе было. Так это еще при Савутах было При тады. Ну, Савутах, а ну. цяпер якой хулеры яны там стоять, глядзяць, Можа, собраныя, рабіць можа, нема хочуць чаго. якія грышкі замаліць. Я яшчэ чытала недзе, забыла, табе покажу. Помнишь, мы с тобой пыталіся, что такое майнинговые фермы? Нашла во ў газете, не паглядзі. Где гэта будзе, глядзі, у горадзе Крычаў, во, глядзі, у Крычаве. У Крычаве. Во, і фотография ёсць, глядзі, якая ферма. Там проводки нейкія ды лямпачкі толькі. Ферму строяць китайскія інвестары гэтыя. Яна будзе у цехах Крычаў цемент шифер. Во. Кому? К шиферу будут подключать, ці Не что? знаю. Стоимость проекта 190 миллионов белорусских рублей. Во, якая ферма будет дорогая. Так я не ведаю, лампочки нейкія, проводочки, куды. Можа, тады, Галя, кароў ці бычкоў подвязут. Что яна вырабатывать, рабіць гэта ферма, непонятно будет. Хай бы Можа, ад написали. гэтага будуць яны болей малака даваць, ці прырост будзе, ну, ай, не ведаю. 190 миллионов рублей убахать надо. Так на хулера там что рабіць? Вот я не понимаю. Галька, давай. Китайцы Ай, будут. Галька, Ай. давай за бацьку. Давай за бацьку не чокаюсь. чокаешься і ўсё на гэтым усё. Можа, тады сваей пайду налію крапчэйшы, а то гэтыя сікманы смачна ж пахнець, але кіслая і не ў галаве не ўсрацца. Не спяеш, Галя, ад яе. Не спяеш, а не только я нешта язык свой распустила. Как хорошо сегодня мы живем, благодаря президенту республики, благодаря администрации Республики Беларусь. И этот День Победы, 80 лет победы советского народа в Великой Отечественной войне, это праздник, праздник всей Беларуси, праздник всего нашего народа.